Ну што, паважанае спадарства, паважанае змагарства, як вам падабаецца прывітанне, дзякуй за тое, што далучыліся да нашай дыскусіі. Чаму важна гаварыць пра ЛГБТК плюс ідэнтычнасць цяпер, зараз. Далучайцеся да нас і офлайн, і онлайн. Задавайце свае пытанні, гэта будзе вельмі карысна і вельмі важна для нас. Сёння у нас будзе такая амаль што круглая размова і з гледачамі таксама, з удзельнікамі, таму далучайцеся. 60 хвілін, амаль што 60 хвілін будзе размова вось тут, на нашай пляцоўкі, а потым мы абавязкова адкажам на вашыя пытанні, калі яны будуць вось у нас тут, таму далучайцеся. Я спадзяюся, што гэта будзе такая бяспечная прастора, што тут мы будзем разважаць пра бачнасць, пра падтрымку, пра годнасць, і пра радасць ЛГБТК плюс супольнасці ў сучаснай Беларусі і ў дыяспары. Таму, калі ласачка, далучайцеся да нас зараз. Ну і па-першае, першае маё пытанне будзе такое. Гэта тое, на чым мы вельмі часта дыскутуем з такімі людзьмі навокул, па-за межамі нашага гэтага бабла, з, як кажуць, единарогамі. Вось, як вось вельмі складана, як звараціцца, як вам, вось, як, яны, яна, яно, незразумела. Што мы кажам, адказваем такі момант, што наконт запытаць, ну не вельмі складана, таму я жадаю запытаць у вас. Калі ласка, прадстаўцеся, як я магу да вас і як нашы гледачы могуць да вас звяртацца, і пару словаў пра сябе і пра свой досвед асабісты. Дар'я, пачнем з табе. Раз. Всем привет. Спасибо, что пришли. Я тогда начну представление. Меня зовут Дарья Парфенюк. Я использую местоимение в отношении себя он, она, они. Я лесбиянка и небинарная персона. Это значит, что моя гендерная идентичность не находится в рамках мужчина-женщина, женское-мужское. Я фемквир-активистка и соосновательница медиа-инициативы «Это окей». Это такая организация, которая занимается образованием и просвещением, и инфокомпаниями, медиакомпаниями, которые направлены на снижение стигматизации в отношении квир-людей. Я думаю, что здесь тоже я сделала пометочку. Под квир мы имеем в виду ЛГБТК. ЛГБТК+, лесбиянки, геи, бисексуалы, трансгендерные персоны и квир в целом. То есть квир — это еще можно сказать, что те персоны, чья гендерная идентичность и сексуальная идентичность не соответствует нормативной. Под нормативной, как бы понимается, это цисгендерность и гетеросексуальность. Да, то есть это как бы не то чтобы норма, это как бы общественно как бы нормативная, да, то есть как бы та норма, которую хотелось бы видеть государство в первую очередь. И наша организация занимается тем, что мы переосмысляем общественные нормы, мы переосмысляем нарративы, мы критикуем пропаганду государственную, которая направляется в отношении ЛГБТК людей, и мы манифестируем о том, что любая сексуальная идентичность, любая гендерная идентичность — это окей, это все окей, мы все люди, мы все нормальные люди, это все окей. То бок вы пашыраеце гэтае паняцце нормы. Так. Дзякуй, Дар'я, ідзем далей. Давайте. Добрый день, рады быть тут. Я Владислав Гарбацкі, выкладнік, навуковец, гендерны даследнік і гей-актывіст. Таксама прадстаўнік выдавецтва «Скарына прэс». Я Аліса Цармант, дырэктарка ініцыятывы ТГ Хаус Беларусь. Мы займаемся падтрымкай трансгендерных, небінарных персонаў. Наша ініцыятыва таксама дапамагае людзям эвакуацыі з Беларусі, калі яны маюць якісь праблемы з палітычных прычынаў. Таксама займаемся інфармацыйнай, юрыдычнай і гуманітарнай падтрымкай транс і небінарных людзей. Але апошняя часу наша ініцыятыва таксама займаецца падтрымкай і ўвогуле ўсёй квір-супольнасці, таму што апошні год вельмі вялікая была хваля рэпрэсіяў супраць квір-асобаў. Менавіта восенню 24-го года людзей шмат затрымлівалі. І паразмаўляем таксама пра гэта, пра іншыя праблемы супольнасці. Дзякуй, Аліса. Дзякуй. Я Ігор Іванов, я живу у Лондоне.
Я думаю, что я тут, потому что я быў адным з стваральнікаў выдавецтва «Скарына Прэс», якое выдала ўжо шэраг квір-публікацый, у тым ліку анталогію беларускага гей-пісьменства, якую рэдагаваў Уладзіслаў. Мы ўжо больш не адзінае выдавецтва, якое выдае квір-літаратуру, тым не менш так атрымалася, што мы пачалі гэта ў свой час. Дзякуй вялікі, выбачайце, калі ласка, за саундтрэк, але ж, ну, такія тэмы, такія саундтрэкі, так, дзякуй. Меня зовут Артур Комаровский, я поэт, квир-поэт, перакладаю і з'яўляюся рэдактарам онлайн-часопіса «Таубін» пра сучасную беларускую паэзію. Вось, і не так даўно я заўважыў, што для мяне важна таксама, паколькі я перакладаю з некалькіх моваў, і я так паглядзеў, што гэта амаль заўсёды гэта некія квір-паэты, паэткі. Вось, і напэўна, гэта было натуральна для мяне і важна паядноўваць гэтыя галасы з беларускай літаратуры і з іншых літаратураў. Дзякуй вялікі. Ну, мяне клічуць Марына, я пра сябе магу сказаць, што я такая гетэранарматыўная жанчына, я тут каб слухаць, вучыцца, ну і я спадзяюся, мы усе тут для гэтага і сядзім. І першае пытанне будзе такое, увогуле вялікае, але ж я спадзяюся, што ў вас знойдзецца, што адказаць мне на гэта, чаму важна гаварыць пра ЛГБТК плюс ідэнтычнасць менавіта цяпер. Ці змянілася нешта вось у апошнія гады такое, што як супольны зараз сябе адчувае, вось што за 5 год адбылося за гэтае? І ў Беларусі, і ў міграцыі. Калі ласка, Дар'я, пачнем з цябе. Аліса, калі ласка. Добра. Зараз вельмі ж важна гаварыць аб квір-асобаў, таму што адбываюцца сапраўды беспрэцэдэнтныя рэпрэсіі супраць такіх асобаў. І трэба адразу дадаць, што трэба было гаварыць о квір-асобах не толькі цяпер, а заўсёды. І заўсёды гэта было вельмі важна, і праблема такая існавала, таму што людзей заўсёды рэпрэсавалі, людзей заўсёды затрымлівалі, людзі ўдзельнічалі там у пратэстах, напрыклад, у 2020 годзе. Усё гэта было заўсёды. І таму гэтая праблема увогуле праблема бачнасці людзей. Чаму многія кажуць, чаму вы прыходзіце на мерапрыемствы беларускія, там нацыянальныя мерапрыемствы, чаму вы там паказваеце сябе, можаце спакойна сядзець і нічога не рабіць. Але бачнасць патрэбна для таго, каб паказаць, што такія людзі ёсць нашмат і што праблемы існуюць, трэба гэта вырашаць разам з дэмакратычнай супольнасцю. І таксама бачнасць патрэбна, каб паказаць іншым квір-асобам, што яны не адні, ёсць людзі, якія падтрымліваюць іх, ёсць такія ж самыя людзі, як яны. І што гэта вельмі з нашай ініцыятывы, з досведу нашай ініцыятывы мы бачым, што людзі даведваюцца, што ёсць ТГХаус, ёсць такая арганізацыя, яна падтрымлівае транслюдзей. І для них гэта важна, таму што фактычна ў Беларусі зараз няма такіх ініцыятываў, транс-ініцыятываў, якія маюць фокус на транс і бінарных персонаў. І, канешне, гэта для них стымул гаварыць аб сябе, удзельнічаць у нейкіх ініцыятывах, далучацца да дэмакратычных новых ініцыятываў. Гэта такой для них дадатковы стымул удзельнічаць. І трэцяе, што бачнасць гэта такі інструмент, каб паказаць для барацьбы з стэрэатыпамі, якія існуюць у грамадстве, таму што шмат людзей не ведаюць увогуле, хто такі ЛГБТК плюс асобы, для чаго яны там выкарыстоўваюць. Вот зараз такая праблема, выкарыстоўваюць нацыянальную сімволіку, напрыклад. Але нацыянальная сімволіка гэта такая ж сімволіка для ўсіх беларусаў. Можа, пазней гэта становімся на гэтым. Дзякуй, Аліса. Кто жадае быць наступным? Я бы, может быть, еще добавила пару слов про бачность. Очень много образов, которые формируют наше восприятие о мире, о людях, о том, как нам дружить друг с другом, как строить отношения, которые мы получаем из, например, средств массовой информации, из фильмов, сериалов, книг, литературы. И бачность здесь в этом смысле еще имеется в виду, что
хочется видеть людей такой же идентичности, да, то есть видеть опыт людей такой же идентичности. То есть если, например, я смотрю какой-нибудь сериал или фильм, просто вот как бы, ну, такой жизненный пример, да, мне хочется видеть лесбийские отношения, как бы понимать, как у других людей это тоже развивается, да, как другие люди строят отношения, как они строят романтические отношения, как они дружат с другими персонами, потому что вся как бы массовая культура там, кинематографа, она в основном, конечно же, создает как бы образ взаимоотношения людей с гетеросексуальными отношениями, да, то есть как бы, ну, это круто, хорошо, как бы спасибо, но как бы хочется увидеть других людей, у которых такая же идентичность, как и у меня, да, то есть, например, та же реклама, да, когда мы там видим, не знаю, рекламу по телевизору, там, мюсли на завтрак, мама, папа, я, счастливая семья, да, но как бы мне это не соответствует, это не моя модель, да, то есть я хочу видеть, например, там в телевизоре, слышать, там, не знаю, смотреть на рекламу и видеть то, что соответствует мне, да, то, что соответствует как бы моему жизненному опыту, читать литературу, читать книги и видеть, что проживают герои, у которых такая же идентичность, как у меня, да, то есть это, например, там, какие-то гейские истории, лесбийские истории, чтобы просто тоже как бы понимать, как развиваются отношения и что я могу как бы взять для себя, как я могу себя проассоциировать с этими героями. Супер. Это, наверное, не только про особенные личные отношения, но и про профессии, да, про то, что можно быть открытым в своей позиции, открыто выражать себя, открыто любить и добиваться любой карьерной высоты, которая тебе нужна. Наверное, это еще вот, ну, как бы, так само про бачнасць. А хто яшчэ жадае нешта дадаць? Дзякуй. Для нас, хто жыве ў дыяспоры, ці, як раней казалі, ў эміграцыі, мы маем цяпер шанец паглядзець на саміх сябе вачыма, якія былі нам недаступныя, калі мы жылі ў сваёй краіне. І окей, мы перажываем, можа быць, кепскі час, можа быць, добры час, але так сталася гістарычна, што мы можам паглядзець беларускімі вачыма на свет, который, магчыма, раней нам проста быў недаступны. І гэта значыць, што нашае разуменне саміх сябе, як нацыянальнай супольнасці, нават асабістае разуменне цяпер можа быць пашыранае, паглыбленае. І гэты шанец не можна ўпусціць. І асабліва гэта зразумела, таму што, як вы сказалі, што ў Беларусі цяпер адбываюцца беспрэцэдэнтныя рэпрэсіі супраць квір-супольнасці. І гэта стане толькі горш. Мы чыталі учора, пазаўчора пра тое, што будзе ўведзена крымінальная адказнасць. Адміністратыўная адказнасць за гей-прапаганду, так званую, і ЛГБТ яны згубілі одну літару. І крымінальную, калі дзеці стануць сведкамі гэтага. Гэта значыць, што на Беларусі гэта будзе толькі горш. І калі мы не скарыстаемся момантам, каб пашыраць нашу беларускую ідэнтычнасць, у тым ліку пра зразуменне, хто такія квір-людзі, хто мы, і што квір-людзі гэта частка нас, беларус, мы проста страцім магчымасць прапанаваць здаровую альтэрнатыву нездоровай сітуацыі ў Беларусі. Дзякуй, Ігор. Хто жадае дадаць? Так. Ну, тут про бачнасць і про вот то, што адбываецца да палітычна, гэта ясна, што вот все ў паветры, мы просто вот адказ ёсць закон, які хочуць прыняць Беларусі, але таксама важна сказаць пра гэту вот бачнасць. Нават мы нібыта прывіляваныя ў міграцыі, нібыта жывем у краінах, дзе сітуацыя больш талерантна, адкрыта, але мы назіраем пра то, што якраз сказалі, да, што і наша супольнасць гэта так звана прадэмакратычна, яна зусім не прадэмакратычна. І вот та рэакцыя на інцыдэнт с нами, со мной на гей-прайдзе ў Вільні. Са сцягам, калі я вот 11 год жыву у Літве, і ніводнага разу я не был ахвярай гомофобии с боку літувійцаў. Впершыню за 11 год я стал ахвярай гомофобии с боку беларусаў, які належаць да грамадзянскай супольнасці і гэта так званы прадэмакратычны. Мы бачым, што трэба з гэтым працаваць і вучыць, таму вот наш досвед таксама тут, каб про гэта варта не просто гаварыць, пісаць, перакладаць, як мы робім, ну там з 2010 года я асабіста, але про гэта трэба крычаць, таму што і плюс мы маем прывілей. Нашы калегі в Беларусі, яны плюс пытанне шантажу. Дасюль КДБ шантажуюць родных, менавіта приходят до бацькоў и думают, что они могут как-то шантажевать, потому что думают, эта тема схавана. И они здзіўляются, калі
оказывается, что бацькі в курсе, и тому это еще приклад того, что треба про это говорить, писать, и когда нам кажут наши коллеги с громадянской супольностью, что почекайте еще там 5-10 год, когда гинут люди и лёс многих людей гвалтовно меняется, ну, один отказ хочет сказать просто грубо, але не хочется этого робить. Дякую, Владислав. Артур. Я хотел просто рассказать одну историю про одна журналистка написала в Фейсбуку, может быть, телефон, написала в Фейсбуку допис, где казала про то, что она не разумее, ну это давнее пытание, чему она не разумее ей прайды и чему там люди ходят с голыми жопами и все такое. І мне было дзіўна, па-першае, прачытаць гэта ад журналісткі. Проста пытанне, якое, напэўна, ужо вырашана мне падавалася. Вось. І я напісаў, я вельмі рэдка пішу каментары і адказваю на нейкія, ну, на нешта такое гомафобнае ці там дыскрымінацыйнае. Але мне чамусьці захацелася напісаць каментар. І я ў працэсе апісання гэтага каментара зразумеў, што, канешне, важна гаварыць, але ў мяне не так шмат ілюзій наконт таго, ці зможам мы калісьці данесці штосьці, што нам важна, таму што вельмі цяжка зразумець чалавека, які жыў вельмі доўга у гэтай у шафе і доўга вельмі хаваў тое частку сябе. І пасля, калі яму стала даступна, не ўсім яшчэ гэта даступна паказаць гэтую частку, не ўсе ходзяць з голымі жопамі на гей-прайдах. Гэта вельмі, ну, вельмі малы адсотак таго. Вось. І мне дзіўна, што гэты гей-прайды ўсе чамусьці ўспрымаюць, што гэта проста нейкі карнавал, і ці наадварот, вось як гэта журналістка, яна прыраўнівала гэта да некага палітычнага выказвання, да некага акцыі, а гэта зусім не так. Гэта таксама некае свята свайго самога сябе, што мы ёсць і што мы такія, якія мы ёсць, як гэта не банальна пагучала. Дякую, Артур. А што б вы адказалі вось гэтым каментарам у Фейсбуке ці ў Твітары, зараз X, вось навошта цягнуць гэты наш БЧБ-сцяг на прайды? Гэта было вельмі частае пытанне. Як бы вы адказалі на яго? Навошта цягнуць? У вас жа ёсць свой там сцяг, гэты радужны. Вось з ім і хадзіць. Навошта нам БЧБ-сцяг на прайдах? Хто жадае? Ну, может, я адкажу. Першае зараз. Ну, попросту ВЧБ — это сцяг беларускай супольнасці, так? Как бы я і ёсць беларуская супольнасць, я і ёсць беларуская, я ёсць беларус. Это мой сцяг и у тым лику, как бы, ну и все. Он будет висеть у меня дома, он будет со мной на одном проекте, на другом митинге, все, что касается моей белорусской идентичности, потому что мы люди, мы ходячий набор идентичностей, то есть национальная идентичность, там, сексуальная идентичность, гендерная идентичность, профессиональная идентичность и еще много других. И как бы, это просто совокупность идентичности, и как бы, это никто не может как бы, отнять. Да. Тут можна шмат казаць, я могу один прыклад прывесці, які мне падаецца добра дэманструе гэтую сітуацыю, то што да, мы все маем права на гэты сцяг, што чырвона-белы сцяг таксама кроў пралівалась за яго мена і таксама квір-асобамі. І недаўні прыклад беларускі вядомай лесбійкі, якая загінула в Украіне, там, змагаючыся за Украіну, але і за Беларусь, за чырвона-белы сцяг, дэманструе таксама цудоўна, што вось адказ. Вось кроў праліваецца таксама ЛГБТК супольнасцю дзеля новай Беларусі, дзеля чырвона-белага сцягу. Вось адказ. Мы шмат можам працягваць, пералічваць прычыну, але вось мой адказ, прыклад цудоўны. Дзякую, Владислав.
Ну і то важна адзначыць таксама, што квір-асобы ўдзельнічаюць там у пратэстах і змаганні за незалежнасць Беларусі супраць сённяшняга рэжыму, і ў 10-м годзе, у 20-м годзе шмат затрымліваліся, і такіх людзей катавалі, там і сажалі там на суткі, нават былі крымінальныя справы. Усе гэтыя людзі маюць права на беларускі сцяг, таму што, ну, як і Дар'я казала, што таксама такія ж беларусы, як усе. І, канешне, і вось і зараз і людзі, якія затрымоўваюцца ў Беларусі к хвалі рэпрэсіях, гэта ўсе людзі, якія падтрымліваюць дэмакратычныя каштоўнасці нацыянальныя беларускія. І таму, канешне, і фактычна вось так казаць там у Фейсбуку, там не ведаю, адкрыта пра забарону нейкую, гэта фактычна забараняць людзей, забараняць квір-людзей. Гэта немагчыма рабіць. Трэба, наадварот, падтрымліваць такіх людзей, падтрымаць і іх змаганне за свабоду і за сваю свабоду і свабоду Беларусі таксама. Дзякуй, Аліса. Ігор? Можа, працягну якраз вось гэтую томку. Ёсць палітзняволеныя, якія квір-людзі, якіх шантажавалі, збівалі. Губасік публікаваў у сваіх упамыйных каналах сваіх відэа і самыя розныя інсінуацыі менавіта пра тое, што яны квір-людзі. І окей, у дэмакратычных, у нашых, у тое, што мы называем незалежныя СМІ, мы стараемся гэтага не публікаваць, але хто крышачку ў тэме, ведаюць проста, які боль, які кашмар перажываюць квір-людзі, калі яны трапляюць у турмы, і яны сядзяць там цяпер. І проста так забараніць бачнасць квір-людзей цяпер на нашых беларускіх падзеях, абсалютна маеце рацыю. Гэта проста несумленна было б з нашага боку. Дзякуй, Ігор. Артур? Для мяне гэта найперш пра выбар, пра тое якраз, за што мы змагаліся і раней за 20-й год, і якраз у 20-й год, мець магчымасць гэтага выбару. Я, напрыклад, не хаджу на прайды з ніякім сцягам, і гэта мой выбар, таму што я так хачу. А камусьці важна абазначыць сябе 2-3 сцягамі. Няхай гэты выбар будзе ў кожнага і кожнай. Дзякуй. Так, дзякую. У нас у кожнага і кожнай ёсць такія негатыўныя гісторыі, іх шмат, на жаль. Але ж зараз я папрашу вас падзяліцца адным досведам, што дапамагло вам адчуць сябе прынятым, прынятай, што было балюча, але што ж было і радасна за гэтыя годы вось у эміграцыі з новым досведам. І тут такі упор на вашы асабістыя гісторыі. Ну, може, я распавяду. Вось пра нашу ініцыятыву ТГ-хаус, якая падтрымлівае транс і невітальных асобаў. Мы стварылі гэтую ініцыятыву ў 19-м годзе. Нас фактычна было некалькі чалавек. І мы не марылі аб тым, каб шмат далучацца да нас, каб шмат людзей мы там падтрымаем. Але з часам да нас пачалі далучацца людзям, пачалі рэалізоўваць розныя ініцыятывы, далучацца да розных праектаў. І мы пабачылі, што вось калі, напрыклад, ну вось гуманітарныя праграмы, калі мы там падтрымліваем людзям матэрыяльную нейкую дапамогу. І вось, напрыклад, такія вось нашы актывісты ў 20-м годзе, там, 21-м годзе прынеслі там да сям'і адной квір-асобы, там прадукты, розныя рэчы. І сям'я была ў шоку, што як там у наша дзіця там транс, і хтосьці падтрымлівае. То есть вось гэта такі прыклад пазітыўны, што калі людзі бачаць, людзі, якія вось сем'і, якія нейкія людзі, што і нават і такіх асобаў, як яны кажуць, і нават і такіх асобаў ёсць арганізацыі, якія падтрымліваюць. І для них ўжо гэта такі прыклад, што яны не адні, што такія людзі таксама маюць нейкія правы, маюць нават не нейкія правы, такія самыя правы, як усе. Вось гэта такі пазітыўны прыклад. Яшчэ магу так распавесці, што вось мы ў прошлым годзе рабілі даследаванне по трансмедыцыну. І наша арганізацыя прызнана нашы матэрыялы экстрэмісцкі, але мы так камунікуем з беларускімі дзяржаўнымі органамі, і мы даслалі выводы нашага
даследаванне да міністэрства здароўя і яшчэ іншых устаноў і атрымалі нават адказ, што нашы вывады будуць выкарыстоўвацца ў дальнейшай працы. Тут размова о камісіі па транспераходу. Але, канешне, не ведаю, ці гэта сапраўды будзе выкарыстоўвацца, але такі адказ адкрывалі, нават не адпіска, а вось канкрэтны адказ, што мы разгледзелі вашы вывады, вашы матэрыялы, ваш артыкул. І вось у такіх умовах, які мы працуем, важна верыць увогуле, што можна штосьці рабіць. Можа, нават веры не было, што мы атрымаем такі добры адказ, але гэта не повод нічога не рабіць. Калі вось нават дасылаць, штосьці гаварыць, яны ж бачаць гэта ўсё, яны бачаць, што нейкая праца ідзе, людзі ёсць, трансасобы небінарныя, там ЛГБТ, і людзі дамагаюцца сваіх правоў, і, канешне, можа, у практыцы яны штосьці такога вялікага не зробяць, але прыслухаюцца дакладна. І гэта зараз адбываецца? Зараз, так, дакладна. Вось мы атрымалі адказ 3 месяцы таму. Даследаванне было створана вось у мінулым годзе. І вось такі адказ. Таму што я яшчэ дадам крыху. Камісія па транспераходу, зараз такая праблема ў Беларусі. Яна ёсць фармальна. Яна існуе, на хвіліначку. Нават бясплатна можна зрабіць трансгендерны пераход у Беларусі, але ў практыцы зараз усё немагчыма гэта. Як бы фармальна можна, але рэальна, таму што камісія шмат 80% камісіі дае негатыўныя рашэнні. І таму вельмі цяжка было зрабіць. І гэта астатнія апошнія 3 гады, гэта 2-3 гады негатыўны. І таму мы займаемся зараз гэтай праблемай, вырашэннем гэтай праблемы, таму што раней негатыўных адказаў на рашэнне было толькі там 10-15%, а зараз фактычна гэта там некалькі асобаў толькі могуць атрымаць пазітыўнае рашэнне. Вось таму мы гэтым кірунку працуем, каб людзі маглі мець магчымасць зрабіць трансгендерны пераход у Беларусі. І гэта даследаванне, якое я кажу, было у рамках гэтага нашай кампаніі, каб змяніць нейкія змены, каб камісія працавала сапраўды. Дзякую, Аліса. Продолжаем. Что дапамагло вам адчуць сябе прынятай, што было радасна за гэтыя гады? Можна я? Можа быць, кароткія 2 прыклады з выдавецкай практыкі. Да нас прыходзяць аўтары, аўтаркі і прапануюць штосьці разам выдаць. І, канешне, мы заўсёды запытваемся, што вас матывавала менавіта к нам прыйсці. І даволі часта яны кажуць, што вы проста іншыя. У тым ліку вы выдаеце квір-літаратуру, і пры тым, што яны прыносяць кнігі, якія не маюць нічога агульнага з квір-тэматыкай, праблематыкай. Яны проста бачаць, што гэта паказнік якасці мыслення і разумення свету. А другі прыклад, я не толькі квір-чалавек, у мяне шмат розных іншых ідэнтычнасцяў, у тым ліку я практыкуючы хрысціянін, і я частка хрысціянскай візіі, такая праваабарончая арганізацыя, якая займаецца правамі, адстойваннем правоў вернікаў у той палітычнай сітуацыі, якой мы маем у Беларусі, палізняволенымі, якія практыкуючыя вернікі. І сярод іх ёсць квір таксама людзі. І вот мне было вельмі прыемна, супер проста комфортна пабачыць, што ў нашай хрысціянскай супольнасці, у той частцы, дзе у нас проста не было пытанняў пра тое, што мы робім з квір-палізняволенымі. Канечне, мы ім дапамагаем. І гэта было для мяне сведчаннем таго, што запатрабаванасць да роўнасці, нармальнасці, проста нейкай этычнасці, яна да нас прыходзіць не звонку, яна ў нас унутры. У нас проста ў нашай беларускай супольнасці проста ёсць гэтая запатрабаванасць на нармальнасць, на нармалізацыю ўсяго таго, кім мы з'яўляемся. Дзякую вялікі за гэты прыклад. Для мяне гэта такая асабістая гісторыя. Я как вучаніца Воскрэснай праваслаўнай царквы, у меня есть особистый... У меня бабуля моя лічыць, что я займаюся фемінізмам, для яе гэта яна тэлефануе мне, кажа, вось ты гэтымі лесбіянкамі займаешься. Окей. Вось, а у тебя дачка, а вось яна стане лесбіянкай. І што ты будзеш рабіць? А у меня бабуль такі ортодоксальна праваслаўная, вось гэта ўсё. Это тыя бабулі, якія крычаць на вас, калі вы без хустачкі заходзіце ў царкву.
І што ты будзеш рабіць, вось дачка скажа, што яна лесбіянка, ну я буду любіць яе як і раней, і ўсё, і там цішыня на тым баку, таму што вось тая рэлігійная такая праваслаўная частка, на жаль, пакуль яшчэ не вельмі разумее такое паняцце любові да бліжэйшага, да бліжняга, гэта, на жаль. Дзякуй, вялікі Ігор. Артур. Я хацеў таксама працягнуць гэту думку пра шмат ідэнтычнасць у адной асобе. Па-мойму, уже 2 гады таму в Варшаве я зрабіў выставу як куратар на гэтую тэму, на тэму блізкіх ідэнтычнасцяў, як у адной асобе могуць суіснаваць гэтыя, на першы погляд, вельмі адрозныя ідэнтычнасці, як вось рэлігійныя чалавека, асобы і там геі, лесбіянкі, і на выставе там яшчэ былі пытанні вельмі нацыяналістычныя асобы ідэнтычнасці і таксама квір-асобы, што было вельмі цікава. Напрыклад, там у мяне былі працы 3 мастакоў з Польшчы, якія якраз вось яны былі і рэлігійнымі, і вельмі нацыянальна настроенымі, і пры гэтым квір-асобамі. І вось для мяне было цікава паказаць вось гэтую, як у адной асобе усе гэтыя ідэнтычнасці могуць, в прынцыпе, нармальна суіснаваць. І цікава было, што, па-першае, гэта выстава была ў музеі вольнай Беларусі, што таксама для мяне гэта добры знак, таму што гэта прастора, якая як бы таксама накіраваная на вось нешта нацыянальнае, нейкія настроі, але пры гэтым яны адкрытыя да іншых. І тое, што выставу, другое добрае ўражанне, што на выставу прыходзіла больш людзей гетэрасексуальных, якім было проста цікава, і гэта таксама плюс, таму што квір-людзі, яны і так ведаюць, як бы, як гэта, калі ты з розных ідэнтычнасцяў складаешся, а для іншых было цікава паглядзець. Дзякуй, Артур. Продолжим. Добрыя гісторыі. Добрыя гісторыі. У меня, напрыклад, вельмі шмат, в основном, это добрыя гісторыі, але асабліва некаторыя хацелася прыгадаць, які дасюль грэюць маё сэрца. Тут была працяг тэмы хрысціянскай. Я зусім не вернік, далёкі ад веры, але цікавы досвед маёй бабулі стараверкі Віцебскай, якая памірала і спрачалась з уладыкам наконт мяне, таму што яна расказвала, што вот я внук ей, он ее пачала крытыкаваць, і яна яго крытыкавала, а ў яе адукацыя зусім, она там не тэалагіня, у яе напалову адукацыя, і яна нават потом не перастала хадзіць на споведь, таму што она была расчаравана, і да смерці за месяц она сказала, што внучак, не хвалюйся, таму што вы людзі будучыня, мы яшчэ глупы, мы вельмі глупы. І памерла праз месяц, таму гэта такая сумная, але вельмі моцная гісторыя, што бабуля, якая дзеля мяне таксама там спрачалась, змагалась, як магла. Іншая гісторыя таксама цікавая, калі в 11 годзе мы удзельнічалі, 11 год, здаецца, гей-пікет, які нас заарэштавалі, там на 3 дні пасадзілі. Цётка моя паглядзела БТ і пабачыла, і яна была перакананая лукашэнкаўка, паглядзела БТ і пабачыла, што там мяне нясуць, і яна пасля гэтага ўзненавідзела Лукашэнку, і все. І вот 11 год змяніл. То бок такія прыклады кропкавыя, але вельмі цікавыя, паказваюць. І дасюль меня грэет, маё каханне, меня партнер літувіц, які заўсёды падтрымлівае, калі я ў выгнанні, бо часта мы пачуваемся далёка, мы не можам паехаць на радзіму. Ён заўсёды тут, ён заўсёды побач і не дае мне быць і пачувацца на чужыне. Дзякуючы чаму я заўсёды ў Літве, ў Вільні, дома, і таму гэта грэе. Дякую. Дарья. Да, тоже есть такая позитивная история поддержки. Последние 3 года я жила в Тбилиси, и в последнее время ходила в одно пространство, кафе, просто вот коворкать, обедать. И в какой-то момент мы делали кампанию, и я прихожу к хосту этого пространства, а его открыли ребята из Казахстана. И говорю, вот, ребят, смотрите, вот мы такая вот инициатива, делаем такую вот кампанию, у нас вот есть такие вот классные плакаты, может, мы повесим у вас на стенах?
и я как бы заготавливаю себе там спич, да, там, что это за компания, почему она нужна, там, спич на 15 минут, и буквально там 2 слова, что там, это для того, там, для поддержки квир-людей, и они такие, да, конечно, давайте повесим. И для меня это было так удивительно, то есть, так быстро согласились люди, и ребята повесили плакаты на стенах, и спустя какое-то время в этом пространстве появился даже радужный флаг. Просто, то есть, люди начали как-то реагировать, как-то начало больше появляться квиров в этом пространстве, они повесили радужный флаг, и в целом, как бы, настроение этого пространства, оно и до этого было достаточно такое уютное, да, такое, принимающее. Но в тот момент, когда еще и флаг появился, то сразу же как бы начало ощущаться, что атмосфера как будто бы еще добрее, еще теплее, еще какая-то такая более уютная, такая более безопасная. И больше людей начало приходить в это пространство. Это тоже, как бы, знаете, такой сигнал того, что если в этом пространстве как бы квир-людям безопасно, да, то, наверное, как бы оно и для других людей тоже будет, скорее всего, безопасное. Дзякуй, Дар'я. Пытанне, якое мы не абмяркоўвалі папярэдні гэтай дыскусіі, але ж яно ўзнікла ў мяне зараз пра мову. Мы зараз размаўляем больш часткі на беларускай мове. І як вам падаецца, ці змяняецца беларуская мова, ці яна становіцца больш інклюзіўнай? Вось, напрыклад, у беларускай мове вось, у сраўненні з расійскай ёсць фемінітывы. Для мяне яна больш інклюзіўная. А як вам падаецца, вось, ці яна больш там, пра займеннікі, пра небінарную мову, яна больш інклюзіўная, і ці яна намагаецца быць больш інклюзіўнай зараз? У выгнанні? Хто жадае? Тут гістарычны факт ёсць, што ў нас ёсць і манаграфія пра фемінітывы, напісаная Уладзіславам, але ён таксама і займаецца гендернай тэматыкай у межах лінгвістыкі. Фемінітывы, пра якія вы ўзгадалі, я быў проста ўражаны, я меў дачыненне да выдання першай кнігі Уладзіслава пра фемінітывы ў 2012 годзе, і я проста потым, я не чакаў, наколькі хутка мы, беларусы, проста ўспрымем гэтыя магчымасці, механізмы ў нашай мове, якія існуюць, каб яе зрабіць больш багатай і больш багатай, але не прыдумаць нешта, а проста выкарыстаць рэсурсы, якія ўжо былі ў мове, гэтыя самыя фемінітывы, тыя ж самыя. Але калі казаць пра мову, я думаю, што тут супер важна, каб мы працягвалі карыстацца беларускай мовай у новай рэчаіснасці, у якой мы сябе знаходзім у новых краінах, таму што гэта працуе таксама на багацце нашай культуры, нашай мовы. Тое, што нашым суродзічам у Беларусі можа быць недаступна і будзе ўсё менш даступна, калі будуць працягвацца працэсы, якія адбываюцца цяпер, мы павінны прапанаваць у тым ліку лінгвістычную альтэрнатыву праз тое, што мы жывем у іншым асяроддзі цяпер. Мы таксама бачым, што шмат людзей, якія эвакуююцца з Беларусі там з палітычных прычынаў, да і не толькі можна эканамічных прычынаў, яны размаўляюць, каб адзначыць сябе на беларускай мове. Нават у нашай ініцыятывы таксама большасць людзей размаўляе ў звычайным нават жыцці на беларускай мове або у працы, там дома, таму што гэта такі спосаб, каб паказаць сваю беларускасць, паказаць сваю прыналежнасць да дэмакратычных каштоўнасцей. Ну і ввогуле, каб паказаць, што чалавек беларус або беларуска. Канешне, гэта важна, і ніхто не прымушае людзей, людзі самі жадаюць паказаць вось гэта, і я бачу, што гэта такая тэндэнцыя ўсё больш і больш у супольнасці з'яўляецца такой нават моднай, папулярнай, людзі вывучаюць мову і пашыраюць яе сярод сваіх знаёмых, сяброў там, і не толькі калегаў у працы, увогуле. Так, тут все працует. Тут ваше пытанне якраз звязана з першым пытаннем, я там не до конца адказаў. Чаму варта казаць пра ЛГБТК+. Я хацеў яшчэ трэці момант сказаць, што варта казаць пра гэта і па-беларуску, бо якраз у беларускай мове шмат рэсурсаў ёсць, як у любой мове мы кажам, што там іншай мовай там менш развіта. Тут шмат рэсурсаў ёсць для інклюзіі, не толькі фемінітывы, супольны род, там ніякі род, займеннікі, там дзеяслова, апісальнасць, шмат, гэта не задзейнічана. Але 20-й год падкрэсліў, асабліва ў выгнанні, калі мы пачалі сутыкацца з іншымі мовамі, дзе гэта больш развіта, неважна з якіх прычын, палітычна, ідэалагічна, але там польская, літвійская, ангельская, французская, нямецкая, там гэта больш пытаннем займаюцца, і гэта ўплывае на нас,
І пасля 20-го года я бачу, назіраю, як от гендерны даследнік, што гэта просто выбух адбыўся, што пачалі шукаць беларускай мове гэты ресурс. Нашы калегі Беларусі, беларускай мовы, там газеты «Звязды», якую я аналізую дасюль, там гэта няма. Газета «Звезда», там цудоўная гісторыя, але там няма гэтай інклюзіі. Мы пасля 20-го года адбыўся выбух. Гэта інклюзіўнасць па-беларуску, она просто вось зашкальвае, і гэта цудоўна. Ясна, што гэта трэба ўнармаваць, каб мовазнаўцы далучылись, дапамаглі, але ресурс задзейнічаны. І от якраз паэты, пісьменнікі, пісьменніцы, паэткі дапамагаюць гэта ў выгнанні. Вот і Артур, і Вольга Гапеева шмат робіць, якраз гуляецца з гэтым. І іншыя аўтаркі. Таму адказ, так, она вельмі інклюзіўная, і гэта, канешне, выклікае вельмі час з боку кансерватыўных людзей пэўныя страхі, фобіі, але з гэтым можна працаваць. Дзякую, Владзіслаў. То бок не толькі сцяг забараняюць, але ж і мову. Мова таксама нельга карыстацца, так, у інклюзіўнай прасторы. Я хацеў яшчэ проста сказаць пра... Мы тут кажам пра беларускую мову, і важна, напрыклад, вось мы калі стваралі з Крысцінай Бандурынай, як квір-асобы наш Таўбін, мы напісалі там, што беларускія пісьменнікі, якія пішуць па-руску, таксама з'яўляюцца беларускімі пісьменнікамі, пісьменніцамі. Для нас важна не выключаць кагосьці, таму што калі ты толькі ідзеш у гэтым кірунку, робіш першыя крокі, гэта ўжо першы такі званочак, што ты таксама ідзеш у кірунку дыскрымінацыі пэўнай. Вось таму і, напрыклад, вось тут ляжаць шмат кніг, якія выйшлі ў выдавецтве «Скарына», і там, я думаю, што, напэўна, ёсць штосьці па-руску, не знаю, короче. Ёсць Тоні Лажден, які зараз піша па-руску, і Трасянка таксама важнае пытанне. Калісьці, я памятаю, пачынала, па-моему, гэта Анка ўпала, яна рабіла гэтыя эксперыменты. Я думаю, што гэта і Каміла Цень, вось ёсць такая пісьменніца зашыфраваная. Я думаю, што таксама хутка ўзнікне гэта пытанне, ці можа быць, напрыклад, гэтая Трасянка мовай, якую будуць выкарыстоўваць квір-персоны. Калі рускую ўжо амаль забаранілі, але ўсё ж такі робяцца крокі, каб вяртаць яе, можа быць такое пытанне з Трасянкай. Мы ў адрозненне ад Таўбіна, калі мы рыхтавалі анталогію беларускага гей-пісьменства, мы прынялі рашэнне, што ўсе тэксты будуць па-беларуску. У выніку там, праўда, ёсць адзін тэкст па-расейску, які мы вырашылі не пракладаць. Але мы ўсім прапанавалі, хто напісалі расейскамоўныя тэксты, перакласці іх на беларускую мову. І было шмат прычынаў для гэтага, у тым ліку, таму што ёсць процьма расейскамоўных тэкстаў, цудоўных квір-тэкстаў у гэтым свеце. І трэба было скарыстаць той шанец, каб пашырыць крышачку аб'ём таго, што ёсць беларускамоўнае. І таксама заахвоціць расейскамоўных аўтараў не спыняцца пісаць па-расейску, працягвайце пісаць па-расейску, але давайте вас перакладаць на беларускую, каб вашыя тэксты таксама існавалі ў беларускамоўнай прасторы. Я проста пра тое, што квір-супольнасць можа яна заўсёды адаптоўвалася да самых розных сітуацыяў, таму што была вымушаная і працягвае, і так будзе адбывацца. І мы можам гэты досвед нашага адаптавання выкарыстоўваць у самых розных сферах, у тым ліку з мовай, можам з ёй гуляцца і пашыраць магчымасці, што мы робім з мовай. Дзякуй. Хтосьці жадае нешта дадаць, ці можам ісці далей. Зараз будзе вялікі блок пра то, што мы можам рабіць зараз. І па-першае, пытанне, канешне, пра тых людзей ЛГБТК плюс супольнасць у Беларусі, што мы можам рабіць адсюль, па-за меж Беларусі, для людзей, якія застаюцца тут. Аліса, можа, пачнем з вас. Важна зараз запускаць розныя праграмы падтрымкі людзей, таму што зараз бачна, што шмат людзей сталкиваюцца з рэпрэсіямі, выязджаюць з краіны, і, канешне, ім трэба падтрымка, як выехаць з краіны, і у тым краіну, якую яны едуць, таксама трэба нейкі там праграмы. Тут нават не грошы, нейкі адукацыйныя, можа, праграмы, падтрымка, каб яны маглі знайсці працу ў сваёй краіне, куды едуць. І, канешне, можна яшчэ рабіць розныя кампаніі, як, напрыклад, мы вось
у мінулым годзе рабілі кампанію супраць прыняцця ў Беларусі закона забароне ЛГБТ-прапаганды. Амаль 50 тысячаў людзей падпісаліся пад петыцыю, і дзесяткі арганізацый падтрымалі гэтую ініцыятыву. І вось гэта прыклад, каб падвышаць таксама бачнасць супольнасці, што вось праблема існуе, што ў Беларусі жадаюць забараніць, вось як яны кажуць, улады беларускія, ЛГБТ-прапаганду. І, канешне, вось такія крокі даюць надзею людзям, што іх чуюць, дэмакратычная супольнасць таксама падтрымлівае такіх людзей. І, канешне, вось такія інфармацыйныя медыакампаніі трэба рабіць. Беларускія медыа могуць таксама рабіць у сваіх там YouTube-каналах, там увогуле, ну, таму што ўсё шмат забаронена, там і сайты, ўсё гэта экстрэмісцкія матэрыялы, але яшчэ там у Інстаграме, Ютубе можна нейкія матэрыялы яшчэ публікаваць, відэа, каб казаць о людзях, казаць аб іх праблемах. І, канешне, і калі людзі бачаць, што іх чуюць іх досвед, чуюць іх праблемы, канешне, ім нават гэта ўжо для них шмат. Таму што, канешне, у Беларусі непасрэдна вельмі цяжка штосьці рабіць, але ёсць іншыя інструменты, онлайн-інструменты, напрыклад, там, як мы робім групы падтрымкі розныя людзей, аб'ядноўвай і з тымі людзьмі, хто выехаў з краіны, і з тымі, хто яшчэ застаецца. Можна, вось, нават вось мы апошнія рабілі там групы падтрымкі і такі з псіхолагам, там усё. Нават вось такі малы, вось для них не трэба шмат. Людзі былі просто, ім было прыемна паразмаўляць паміж сабой, пабмяняцца думкамі, досведам. Вось мы там заўсёды шукаем нейкае штосьці вось там маштабнае такое, але людзі чакаюць, вось, пакуль мы шукаем нейкага маштабнага, няма нічога. Вось таксама вось такім трэба вось думаць пра маленькія нейкія рэчы, якія таксама могуць быць вельмі карыснымі для людзей. Дякую, Алиса. Кто продолжит? Дарья. На мое мнение, мне кажется, очень поддерживают камин-ауты. Особенно, когда камин-ауты совершают какие-то публичные персоны. Потому что сказать, объявить о камин-ауте — это как бы не просто как бы заявить о своей идентичности, да, это как бы бросить вызов. Да, то есть это, ну, совершить подвиг, это столкнуться с определенными трудностями, это проявить как бы определенный героизм, и это противостоять государственной пропаганде. Потому что государственная пропаганда белорусская говорит о том, что ЛГБТК людей не существует. Да? То есть, как бы, конечно, это не говорится прямым текстом, но все делается для этого. Вводятся законы о том, что ничего нельзя ни показать, ни услышать, ни увидеть, ни проиллюстрировать, ни сказать, ничего нельзя про ЛГБТ. То есть вот как недавнешний закон, да. То есть, соответственно, как бы люди, которые живут в Беларуси, ничего не видят, не слышат, не говорят, нигде никак не упоминается, ну, значит, и нет этих людей, да. То есть, и все, и государственная пропаганда создает как бы образ того, что ЛГБТК людей не существует. И в этот момент публичная персона, да, у которой есть определенное, там, например, влияние, да, там, на какое-то свое сообщество, например, да, белорусская баскетболистка, известная персона, белорусская легенда, да, Катя Снытина совершает камин-аут. И это не просто заявление, это сказать государственной пропаганде, что «а вот и нет». Типа вы говорите, что ЛГБТК людей не существует. Тияны некие маргиналы. Да. А вот я есть. И это поддержка и себя, как бы заявление о себе, это тоже как бы принятие как бы и своих идентичностей, и теперь свободно как бы говорить об этом и поминать, как бы, а почему бы и нет, это же я, да, во-первых. А во-вторых, это поддержка и других людей из сообщества. То есть, ну, люди видят о том, что есть и другие тоже как бы известные персоны, которые говорят об этом, и, соответственно, как бы это тоже добавляет какой-то, ну, смелости и для себя, да, как бы для того, чтобы жить свою жизнь, тоже как-то, может быть, более открыто и, ну, более, может быть, как-то ярко. То есть и в-третьих, конечно же, это и как сломать государственную пропаганду об колено. Дякую, Дар'я. Хто жадае дадаць? Так, конечно. Тут это вельмі добра, я згодны з калегамі, але просто калі закон будзе прыняты, бо он уже, наколькі я зразумеў, не прыняты толькі палата прадстаўнікоў. Пакуль не прыняты, так. Калі он будзе прыняты, гэты все прапановы будуць вельмі небяспечныя, ну,
І таму трэба з гэтым таксама думаць, мы тут прывіляваныя ў Еўропе і в Еўразвязе, і гэта будзе небяспечна, гэта будуць штрафы, гэта будуць зняволенні, і таму, мажліва, трэба думаць пра іншую таксама нейкія стратэгіі, што мы можам рабіць. І вот наша кропка, мы не так маштабна працуем, але вот наша выдавецтва, напрыклад, мы заўсёды спрыяем, шукаем аўтарак, каб друкавацца, бо они не могуць надрукавацца ў Беларусі, мы можам надрукаваць іх творы ў Лондоне. Гэта вельмі, можа, мала, але таксама вельмі важна. Але найбольшая вялікая праблема, з якой мы мала ўвогуле все працуем і прагаварваем, ясна, што працуем з асобамі ЛГБТК+, якія там потым мы ім дапамагаем пераехаць, але мы амаль забылі, не працуем з бацькамі геев, лесбіек, ЛГБТ-супольніц, якія в Беларусі, якія, па-перша, іншае пакаленне, яны шмат не так актыўна могуць ведаць там в сеціве, і каб ствараць нейкія, не ведаю, структуры асацыяцыі і працаваць з імі, таму што наш досвед ёсць пэўны. І мы бачым, што яны еще в большай адзіноце застаюцца, таму што маладое пакаленне все на ЛГБТК+, яны, я не кажу, яны все одно больш правіляваны, яны актыўна віртуальны, у іх ёсць там які, а у бацькоў іх просто они з гэтай застаюцца з такой вось тупіком, і іх ввогуле не разумеюць ніхто, іх не разумеюць іх асобы таго ж веку. І все, яны просто еще больше в самоце. І вот з гэтым я лічу, што трэба змагаць і нешта рабіць цяпер віртуальна, не ведаю як, але вот з гэтым варта што-то рабіць. Дзякую, Владислав. Можа, я хацеў бы вярнуцца крышачку да таго, што Дар'я сказала крыху раней, што нам хацелася бачыць такіх людзей, як і мы там у фільмах і так далей. І тут, калі яшчэ адзін крок зрабіць, ад гэтага, што мы маем цяпер магчымасць ствараць прыклады, як можна жыць нармальным, поўным жыццём, нам, геям, лесбіянкам, бісексуалам, трансгендерам і так далей. І пра гэта гаварыць мовай, якая зразумелая нашым суайчыннікам у Беларусі, не толькі таму, што это беларуская ці расейская там мова, але таксама праз прызму нашага досведу. Таму вот тое простае, што мы можам зрабіць, гэта проста жыць гэтым нармальным жыццём і пра гэта казаць. І дзякуй Богу, што такія ініцыятывы, як Тутыка фестываль, яны даюць платформу нам пра гэта гаварыць. І трэба больш яшчэ, каб не проста актывісты сядзелі, а каб адбывалася, я не ведаю, на музычнай сцэне адбывалася штосьці квір. Што можа быць квір музычнае, напрыклад? Што сёння, заўтра будзе квір на сцэне? Окей, калі... На асноўнай сцэне. На асноўнай сцэне. І калі гэтага няма на гэтым фестывалі, што квір будзе на наступным фестывалі? Дзякую, добрая прапанова. А пакуль далучайцеся да квір-кропкі, якую мы адмыслова зрабілі на Тутаке. У нас ёсць шмат інфармацыйных буклетаў, і мы таксама адказваем на розныя пытанні, таму што далучайцеся, мы каля байсоў, там нас бачна, таму што розныя цікавыя рэчы, калі узнікнуць пасля дыскусіі кое-небудзь. Дзякую, Аліса. Артур? Я хацеў расказаць, што я не буду называць ініцыятыву, у якой я ўсё яшчэ ёсць, таму што адна з нашых удзельніцаў, яна затрыманая ўжо як год. Я проста хацеў расказаць тое, што мы рабілі амаль да 24-го года. Гэта розныя... Мы працавалі менавіта з людзьмі, з квір-асобамі ў Беларусі, хаця большасць з нас была не ў Беларусі. Мы рабілі такія цыклічныя сустрэчы для тых, хто хоча займацца мастацтвам, таму што мы усе займаемся нейкім відам мастацтва, і мы рабілі, і пераважна гэта былі афлайн-сустрэчы. Гэта было вельмі цяжка, таму што нам трэба было прыдумляць, як знаходзіць людзей, як іх адбіраць, каб гэта было бяспечна, шукаць прасторы, якія будуць нас прымаць. І мы рабілі на кожных выхадных мы рабілі воркшопы і рабілі выставы пасля кожнага. І у нас быў план аб'ехаць у кожным абласным горадзе, зрабіць гэта, але якраз перад былі нейкія парламенцкія, па-мойму, выбары, і акурат добра, што мы вырашылі спыніцца, таму што пачаліся вось гэтыя, як заўжды, затрыманні, аблавы. Вось, але мы былі ў 4 гарадах. Я думаю, што і па тым водгуках, якія мы атрымалі, мы зразумелі, што гэта вельмі важна.
Нам хацелася б, конечно, рабіць гэта і далей, але зараз гэта проста небяспечна найперш для тых, хто знаходзіцца ў Беларусі. Дзякуй, вялікі Артур. Ужо вы самі ўзгадалі гэтае пытанне, але ж як не толькі фестывальная супольнасць можа быць больш інклюзіўна, а як нават всеякія беларускія івенты, палітычныя івенты, канферэнцыі могуць быць больш інклюзіўныя, на ваш погляд, прапанову такую нейкую, адну прапанову ад кожных з вас, ад кожнай. Хто пачне? Владислав? Одна прапанова працяг якраз і вашага пытання і папярэдняга, і цяпер удакладнення. У 19 годзе у нас такой «Прайдзі свет» рабіў такі часопіс апошні, які выклаў віртуальны, які прысвечаны якраз квір-літаратуры. І на сустрэчу, на семінар прыйшоў Альгерд Багарэвіч і Юлія Тимофеева. І таксама было цікава, не вот как ты сказала, што гетера-асоба, але вот цікава назіраць і вот, можліва, вучыцца. І Альгерд з Юліяй сказалі, вот, а чым мы, вот гетера-пісьменнікі, пісьменніцы, можам вам дапамагчы? І все молчали. Я взял тады слово и сказал, что вы можете дапамагчы, потому что вы можете больше писать, героев ствараць не только гетеронормативных, але всяких розных. И потом это все поплывало, и книга «Собаки Европы», якая вышла, там у Альгерда з'явилась вельмі такая квір-цікавая особа, якая праз всю книгу ідзець. И вот якраз не то, что он просто, я думаю, так само сёння зарэагаваў, бо Альгерд вельмі адкрыты і цікавіцца, і сапраўды прыйшоў на той семінар не просто дзеля моды, дзеля птушачкі, а дзеля менавіта, каб быць карысным. І таму тут еще прапанова таксама працаваць, супрацоўнічаць з нашымі гетера-калегамі, калі можна так назваць, асабліва ў сферы літаратуры. Гэта то, што мы можам рабіць праз выдавецтва, праз кнігі, і каб яны з імі працаваць, таму што яны вельмі часта пішуць кнігі, яны выходзяць, і яны маюць уплыў. Іх чытаюць, і калі яны не будуць чытаць на там квір-аўтарак, то яны могуць дапамагчы вот эту вот інклюзіўнасць і там квір-адкрытасць нейкую зрабіць у сваіх тэкстах. Дзякуй. Дзякуй, Владислав. Ось, я ўжо шмат гадоў працую незалежных медыа, і ў меня было шмат размоў з рознымі там беларускімі палітыкамі дэмакратычнымі, і заўсёды ў куларах кажуць, што вось мы з вами, малайцы, там працуйце, а калі рэч даходзіць там паўдзельнічаць у мерапрыемстве нават такім закрытым нейкім, то не, ўжо не будзем удзельнічаць. І вось самае простае, што можна спакойна казаць, што вось праблема ЛГБТ-супольнасці дзесьці там на сустрэчах міжнародных, якімі сустракаюцца, каб не так, што ў куларах, так, мы размаўлялі добра, гэта ўсё, канешне, прыемна, але калі не размаўляць, не запрашаць і квір-асобаў на такія мерапрыемствы, канешне, не будзе ніякіх зменаў, не будзе там праграма падтрымкі. Мы, канешне, глобальныя змены не гаворым зараз, але праграмы падтрымкі вельмі патрэбныя, таму што шмат людзей выязджаюць зараз. І я бачу, што зараз з боку дэмакратычных сіл ёсць ініцыятыва, ёсць нейкія мерапрыемствы, але вельмі баюся, што гэта можа быць нейкі такі піар, хайп, бо зараз гэта аб гэтым кажуць, рэпрэсіі, законы, ўсё гэта стала актуальна, і можа вось калі гэта ўсё будзе прынята, ўсё зноў маўчанне, таксама не трэба гэта замаўчваць, трэба казаць, і каб дэмакратычныя палітыкі таксама дапамагалі нейка, і не толькі палітыкі, ўвогуле звыклыя людзі звычайныя таксама казалі, паднімалі гэта пытанне, што і калі яно будзе гучаць, то таму і з часам знойдзецца нейкае вырашэнне гэтай сітуацыі. Дзякуй, Алиса. Дарья? Мне еще кажется, что когда, например, мы говорим про медиа, то чаще всего в медиа квир-тема появляется в контексте того, что опять боль, страдания, убили, задержали. А каких-то позитивных контекстов как будто бы не присутствует. А просто, например, сделать какой-нибудь материал про, не знаю, как в какой-то стране изменилось законодательство, как в какой-то стране появились партнерские браки или разрешились какие-то еще другие формы, да. То есть какие-то позитивные изменения, которые происходят в мире, или хотя бы, или там в Беларуси, там, не знаю, что у кого-то что-то хорошее произошло, таких новостей вообще не присутствует. То есть если и есть в медиа, да, то только новая репрессия, новый закон. Да, только кого-то опять задержали, кого-то убили, и всем плохо. То есть это тоже, видите, как бы с определенной стороны как бы формирует вообще представление о людях. Дякую, Дарья. Чэрвень у многіх краінах квір-супольнасці і не толькі квір-супольнасць азначае як месяц годнасці ці Pride Month.
Ну гэта пайшло яшчэ з Амерыкі, і чаму б гэта не рабіць у нас у беларускіх арганізацыях? Дастаткова прадумаць і там і медыастратэгію нейкую, каб зразумець, якім чынам гэта тэматыка датычыць мяне, той арганізацыі ці той структуры, якой я займаюся, ініцыятывы той самай структуры. Ну і, канешне, было б цудоўна, каб офіс Святланы Ціханаўскай далучыўся да наступнага прайда ў Вільні. Так, дзякуй вялікі. Дарэчы, добрая заўвага, я зараз падумаў про тое, каб, потому што я таксама сябра пэна беларускага, і я так сабе паставіў такую мэту, каб больш казаць пра квір-пісьменнікаў, пісьменніц, і сапраўды многія людзі пасля мне казалі, што вось вельмі добра, што ты пра гэта кажаш, таму што такое было адчуванне, што ўсё роўна у нас пісьменнікаў больш, гэта проста мужчыны, і, напрыклад, там, калі ідзе збор на нейкія прэміі, то заўсёды як бы на языку і намінуюцца кніжкі, якія зусім не квір. Вось. І я заўсёды вышукваю спецыяльна ўсё, што ёсць, ўсё, што можна лічыць квірам, і дадаю гэтыя спісы. І вось якраз добрая думка, напэўна, наступны крок, што я б зрабіў на наступным, можа, паседжанні, гэта якраз вось гэта зрабіць таксама у такой найбуйнейшай літаратурнай арганізацыі ПЭН, які займаецца якраз і правамі чалавека, у тым ліку, зрабіць месяц таксама гордасці, вось, каб пісалі больш пра квір пісьменнікаў, пісьменніц, паэтаў, паэтак. Дзякуй. І вось гэтае пытанне, на якое ўжо пачаў адказаць Владзіслаў. Як гетерасексуальныя людзі? Гэта пытанне ад мяне. Марына М. пытаецца. Як гетерасексуальныя людзі могуць быць саюзнікамі, не павучаючы, а падтрымліваючы? Вось вашыя прапановы. Хто пачне? Давайте. Аліс. Можа, мы просто запытаем у людзей? Таму што гэта не ад нас як бы залежыць. Не, мне падаецца, тут гэта такое практычнае пытанне, таму што, ну, можна заняць пляцоўку і гаварыць, вось, я ведаю, што ім усім трэба, зараз я вам распавяду. А што, як на ваш погляд, вось, можа вы такую прапанову, як точна, вось, 100%, як не надо падтрымліваць квір-супольнасць, ЛГБТК плюс супольнасць, як не трэба падтрымліваць. Можа, вось такую прапанову? Дар'я. Все ж таки скажу, как трэба, наверное. Мне кажется, что хорошо поддерживает со стороны вот союзниц и союзников, да. Вот Марина как-то вот сегодня сначала говорила про то, что, например, а как правильно обратиться, да, вот, а как правильно сказать. И гетеросексуальные, цисгендерные люди могут какую-то информацию узнавать, читать, да, гуглить, там, просто разговаривать, там, спрашивать, и потом эту информацию как бы хранить в себе, анализировать, обрабатывать, и потом рассказывать просто своим друзьям, как бы своему сообществу, да, то есть, ну, скорее всего, что, наверное, как бы, ну, трудно сказать, да, у кого каких друзей больше, но в своем сообществе, как бы, если ты видишь потом, что там твоя подруга или друг там как-то, может быть, не совсем корректно высказывается, да, или просто там использует какую-то некорректную лексику, но ты понимаешь, как бы, что это там не со зла, а если даже и со зла, да, но ты уже обладаешь какими-то знаниями, ты уже обладаешь какой-то эмпатией, каким-то представлением и там чувством справедливости, то ты можешь просто как бы сказать своим друзьям, да, как бы, ну, просто сказать, что как можно это делать по-другому. Ну, просто по-дружески. И это то, что будет идти на благо квир-людям, мне кажется. Дякую, Дар'я. Владислав? Ну, я уже часткова адказаў. Я выбачаю, што я забег наперад. Дякую. Як працаваць, ну, так, пісьменнікі могуць што рабіць. Але тут вот, якраз прыклад Альгерда Бахаревіча і іншых пісьменнікаў адкрытых, як я называю, якраз яны цікавяцца, вот як і ты таксама цудоўна, ты вот спыталась, ты не адразу сказала, как вот ты ведаеш, і как звычайна, бо журналісты, журналісткі, астатнія, хто прэзентуюць тэму, вельмі часта далёкія ад квір
тэмы яны не ведаюць, яны недалікатныя, яны вот просто вот как іх навучылі і часто з памылкамі з такой амальгамна падаюць нас. Просто не трэба баяцца сапраўды звярнуцца, спытаць, вот, бо як даследнік вельмі важна вымярэнне самавызначэння. А гэта часто все ігнаруюць. І самі вот как вот они вырашылі, как вот традыцыйна лічыцца, яны опісваюць, падаюць нас. Не, трэба звярнуцца, как назваць і потым далікатна гэта артыкуляваць і прасоўваць. Хацеў пачаць з гэтага, таму што гэта складаная тэма, справді тут няма аднаго рэцэпту, але хаця б пачаць вось з гэтага, цікавіцца, пытацца самавызначэннем, а ўжо потым мы дапаможам. Дзякую, Владзіслаў. Аліса? Вось такі прыклад сёння, вось наша квір-кропка. Яшчэ вось у меня таксама то есть калегі з медай, таксама вось адзін сябар так пытае, ну, конечно, я то есть не буду там з вами там ну, обок там стаять, але калі што там кліч, калі там тосьці там якісь праблемы, хтосьці там прыйдзе там, калі дапамогу. Не, ну, конечно, там, ну, это больше жарт, але, конечно, ну, кожны чалавек можа падтрымліваць просто вось калі вот, у кожнага ж ёсць сям'я, якісь блізкія асобы, знаёмыя, і калі вось у гэтай асобы адной, ну, вось прыклад, ёсць асоба, ёсць там квір або транс людзі ім знаёмы, можа казаць сваім іншым, распавядаць, што вось не трэба вось, ну, там асуджаць гэта, трэба падтрымліваць, што гэта такія людзі, як мы. Вось і маі сябры, вось яны ведаюць мяне, яны могуць распавесці іншым. І вось так гэта працуе, што вось людзі адзін праз аднаго распавядаюць. Ну, гэта самае простое, што можна рабіць у гэтай сітуацыі. Ну, конечно, я уже не буду, там было сказано про палітыку, што яны можуць казаць таксама паднімаць, выкарыстоўваць свае рэсурсы, как падтрымліваць квір-асобаў. Таму што галоўнае, каб яны зразумелі, што квір-асобы гэта частка беларускага грамадства, гэта вельмі важная рэч. І, на жаль, шмат людзей з беларускай дэмакратычнай супольнасці нават не разумее гэта. І гэта вось, як гаворыць база, што вось квір-асобы гэта, ну, не нешта там іншае, не збоку. Гэта вось, оно тут, оно вось у беларускай грамадстве, гэта такі, усе разам мы аб'ядноўваемся у адно, у беларускае грамадства. Вось і гэта усе павінны ведаць і таксама і гэта аб'ясняць всім астатнім. Дзякую, Аліса. Ігор? Выглядае, што мы ўсе хочам, мы ўсе запытваемся пра бачнасць, каб нашыя саюзнікі і пагаджаліся на тое, што мы квір-людзі будзем навідавоку і бачныя, і не здзіўляліся гэтаму. Ну, я шмат у чым прывіляваны ў тым, што я жыву ў Лондоне, я просто бачу на вуліцах шмат чаго, што адбываецца. Але я пастаянна бачу, як проста гетэрасексуалам абняцца, пацалавацца, ушчыкнуць адзін другога за задак. І ніхто на гэта не звяртае ўвагу. А як два мальцы ці дзве дзеўкі ўзяліся за руку, паварочваюцца галовай. Я не пра тое, што саюзнікі не павінны паварочваць галову, таму што, ну, сапраўды гэта не так ужо і часта адбываецца. Ты паварочваеш галаву. Пра тое, што заахвочваць гэту нармалізацыю квір-адносінаў вот на вуліцы, на такіх падзеях. Дзякуй Богу, што тут ёсць квір-кропка, вот прыклад такой дзейнасці. Дзякуй, Ігор. Артур? Мне падаецца важна таксама сказаць, вось гучыць амаль заўсёды, што мы павінны штосьці рабіць, мы павінны расказваць, і гэта выглядае як некае такое тэрмін інфармацыйнае абслугоўванне, калі ты кожны раз мусіш нешта расказваць чалавеку, а чалавек мусіць толькі слухаць і як бы і прымаць гэта альбо не. Мне падаецца важна момант самаадукацыі і момант, каб чалавек кожную рэч, гэта не толькі датычыць нейкіх квір-пытанняў, ставіў пад сумнеў. Чаму вось так? Трэба шукаць нейкія розныя, чытаць крыніцы, розныя думкі, слухаць розных людзей і вучыцца фармуляваць з усяго гэтага тое, што табе блізка, і тое, што неказерня шукаць праўды ў гэтым. Дзякую, Артур. Вось мы зараз з вами жывемся ў міграцыі, так адбылося, што зрабіць, але ж у міграцыі адбываецца шмат чаго добрага, і
ну, вельмі карыснага для беларускай супольнасці, ЛГБТК плюс супольнасці. Вось які адзін інструмент, якую адну ідэю вы з сабой вось возьмеце ў Беларусь будучыні, што б вы хацелі, каб вось мы зарабілі вось у нашай Беларусі, вось адзіная нейкая ідэя, якая можа палепшыць становішча ЛГБТК плюс супольнасці ў Беларусі? Мой адказ можа быць не тыповым, але я б сказаў, што у нас павінен з'явіцца музей сучаснага мастацтва, якога ў нас не было амаль ніколі. І, на мою думку, праз мастацтва можна многа сказаць, чаму людзі па ўсіх краінах, калі яны там падарожнічаюць, ідуць у нейкія музеі і галерэі. Таму што ім цікава гэта, ім цікава, нават калі яны не разумеюць сучаснае мастацтва, яны ўсё роўна туды ідуць. А праз мастацтва можна даносіць шмат ідэй і думак сваіх. Дзякую, Артур. Калі б я мог і атрымалася, напрыклад, пераехаць цяпер у Беларусі, там, напрыклад, займацца бізнесам, я з задавальненнем бы адкрыў квір-кнігарню. І захвочваў бы іншыя кнігарні там мець палічкі ў сябе квір-літаратуры, напрыклад. Супер, дзякую, Ігор. Аліса. Ну, я, конечно, вот для мяне ёсць досвед стварэння такіх супольнасцей у Польшы зараз, у іншых краінах Францыі, беларускіх квір-супольнасцей. І, конечно, гэты досвед, ну, вельмі для меня карысны, каб вы таксама вось у Беларусі гэта рабіць. Таму што я бачу, што калі людзі бачаць адзін аднаго, яны падтрымліваюць адзін аднаго. Вось і наша зараз асноўная справа, асноўная, каб рабіць такі сеці ўзаемападтрымкі, калі чалавек падтрымліваць адзін аднаго. І гэты досвед таксама перанесці ў Беларусь, калі людзі будзе аб'ядноўвацца у гэтым супольнасці, можа быць, не так шмат людзей, там можа 50-100 чалавек, напрыклад. Але калі вось людзі, хтосьці атрымаў нейкі досвед там падтрымкі, ён можа перадаць другому. І, канешне, гэта тут не толькі для квір-персонаў гэта актуальна, а ўвогуле для беларусаў таксама. І, канешне, гэта будзе на пачатку, калі Беларусь сітуацыя зменіцца, калі адбудуцца дэмакратычныя змены, канешне, вось гэта падтрымка будзе патрэбна людзям, і, канешне, гэта трэба будзе рабіць. Дякую, Аліса. Владислав. Я б, вярнуўшись в Беларусь, в новую Беларусь, я б запустил бы серию квир-літаратуры, і не толькі то, што мы выдаем недавно, але насамрэч гэта літаратура сягае куды, глыбей далей. Я могу тут зноў згадаць улюбёнага Міцкевіча, Тамаша Зана і перавыдаць гэту класіку, якая вельмі правакацыйная тэма, але с таким навуковым апаратам, опісаннем, і падаць такую, і паказаць, што это пачалось не тут у выгнанні, мы не захварэлі у дэмакратыі на гэта, а паказаць, што вось 19-18 стагоддзя у нас былі свае тэксты на розных мовах напісаных, і выдаць гэта прыгожа, і каб это было просто прадавалася кнігарні, якую Ігор створыць квір, і каб гэта выкладала в школе, как это прыклад многіх краінаў, я ведаю, дакладна в Канада, Францыя, якая ввела сваіх класікаў і падкрэслівае гэта квір, гей, лесбі, аўтаркі, якімі французы павінны ганарыцца. І гэта вывучаюць шкаляркі в сярэдняй школе. Я ўжо не кажу про універсітэты. Вось я бы такое прапанаваў. Дякую, Владислав. Дар'я. Мне сейчас вспомнилась история, которая случилась с нами в прошлом году, когда мы делали нашу первую кампанию «Кохання моя религия», и внезапно нас, компания яркая, шумная, красивая, и в какой-то момент начинают уже поддерживать многие люди, с которыми даже и не было никакой коммуникации до этого. И группа РСП на своем концерте сказали про инициативу, сказали про кампанию, и сказали, что ребята, смотрите, как здорово, давайте поддерживать друг друга, давайте любить, кого мы хотим. И потом выступали в наших футболках. И мои соратницы были в этот момент на концерте, и они сказали о том, что это было супер приятно. И вот мне кажется, что вот такие штуки должны тоже быть и в Беларуси, да, когда, например, там какие-то концерты, выступления, и люди, которые хотят, например, там проявить поддержку, это даже еще и к предыдущему вопросу, да, как можно проявлять поддержку, там, не знаю, носить там радужные футболки, да, там брошки, там значки, там бутылки, там еще что-нибудь, какие-то такие вот символические вещи, которые, просто как бы видишь, и ты понимаешь, что, как бы приятно, вот. И мне кажется, что в Беларуси должно быть очень много разных квир-пространств.
книгарни, кавярни, вот все, что вот возможно, любые публичные пространства просто квировые, где там, не знаю, висят флаги, да, где просто люди чувствуют себя, ну, вот максимально свободно. Дзякуй, Дар'я. У мяне засталося апошняе пытанне. Вы ўжо можаце выкарыстоўваць гэтую магчымасць. Праз 5-10 хвілінаў мікрафон перайдзе ў залу, і мы можам паслухаць вашыя пытанні і спадзяемся, што адкажам на іх. Маё апошняе пытанне, калі мір зараз ляціць у дупу, свет звар'яцеў, мы ўсё гэта бачым, ад Трампа до новых законаў рэпрэсій у Беларусі, па ўсяму свету гэты крэну правы шлях. Што вам дае надзею прадоўжваць вашу працу, прадоўжыць асвету, што дае надзею зараз? Дар'я, пачнем с тебя. Да, мне кажется, что мне очень дает надежду, когда, например, там пишут там, в личные сообщения люди или там в сообщения там, персонального аккаунта люди, которых мы вообще никак не знаем, но они пишут о том, что они там прочитали какой-то материал, и у них что-то изменилось, да, случился какой-то инсайт, и появились какие-то новые знания, и изменилось отношение. И вот когда происходят такие вот вещи, и люди об этом говорят, да, то есть как бы не стесняясь там признать того, что чего-то раньше не знали, меня это очень сильно вдохновляет, и вот, ну, вдохновляет такая вот смелость людей. Дзякуй, Дар'я. Владислав. З одного боку, меня мобілізує, як би не дивно гучала, не страшна гомофобія, з якою сутыкаешься на всіх, асабліва в Беларусі, і гэта мобілізуе, это показывает, что еще это закон, які будут приймати в Беларусі, это еще раз подкресліване, что мы з добрага боку гісторыі. Мы на добрым шляху, гэта мы і так ведаем, але вот такія моманты падкрэсліваюць гэта асабліва. Ну і з іншага боку, мажліва, рэакцыі, мы як выдаем кнігі, пішам кнігі, мне заўсёды упэўнівае, і яшчэ я просто аптыміст, але яшчэ больш падкрэсліць мой аптымізм, гэта рэакцыя чытачоў-чытачак, якія з Гішпаніі, з Канады пішуць, альбо бацькоў, асабліва калі выйшла кніга «Песні тралейбусных рагуляў», нечакана я атрымаў шмат такой рэакцыі, і я зразумеў зноў яшчэ раз, што мы на правільным шляху і што мы павінны гэта рабіць і далей, і гэта грэе, гэта дапамагае. Дзякуй, Владислав. Аліса. Ну, так само, надеюсь, дае вялікая солідарнасць, што людзі далучаюцца нас на Беларусі, нашы ініцыятывы таксама жадаюць штосьці рабіць, жадаюць падтрымліваць. Канешне, гэта заўсёды вельмі натхняе. І вось калі зараз у Беларусі вельмі мала засталося ініцыятываў, так вось у такіх умовах спыняцца гэта папросту немагчыма, нельга гэта. І калі видишь, што людзі падтрымліваюць цябе, вось у меня таксама былі такія моманты, калі мне вось жадалася, можа ўсё гэта, але я бачу людзей, новых людзей, якія вось кажуць, што вось мы гатовы працаваць, дапамагаць. Канешне, вось для мяне гэта стымул вялікі, што вось ёсць такая салідарнасць увогуле, ну гэта такі у беларусаў салідарнасць заўсёды была з адной з галоўных, калі людзі падтрымлівалі адзін аднаго ў розных сітуацыях. І канешне, вось адным словам можна гэта проста сказаць, што вось как. Дзякуй, Аліса. Ігор. У Великабрытаніі роўны шлюб быў прыняты, калі там пры ўладзе былі кансерватары. І гэта было яшчэ раз для мяне, пераканала мяне, што правыя гэта не заўсёды нашы ворагі для квір-супольнасці. Ворагам для нас з'яўляюцца культурныя войны, таму што калі адбываюцца вот гэтыя страшныя канфлікты ў грамадстве, падсвядома грамадства шукае ахвяраў, якія будуць выбірацца з меншасцяў, самых слабых і так далей. Я про тое, што не трэба траціць... Добрый день. Сядайте, слухайте, сядайте. Адукацыя. Куды? Сходим. Вы сядайте, послухайте нешта добрае. Ну, вы б калі б с нами. Дзякуй, вялікі. Дзякуй. Ну, калі б ён тут хоць 10 хвілінак посидзеў з намі, нешта б добрае пачуў. Ігор, калі ласка. Так, я про тое, што я про тое, што
то не трэба траціць надзею толькі з-за таго, што рэспубліканцы там пры ўладзе ў ЗША ці кансерватары будуць у іншых краінах. Менавіта трэба працаваць проста на салідарнасць. Чым больш салідарнае будзе грамадства, тым менш будзе патрэбаў у соцыуме шукаць нейкіх спантанных казлов адпушчэння, якой квір-супольнасць хутчэй за ўсё і стане ў такіх сітуацыях. Дзякуй, Ігор. Артур, што вам дапамагае вось жыць і натхняцца, вось, не гледзячы на такія справы? Ну, я ў адрозненне ад уладзе больш песімістычна настроены. У мяне ёсць любімая мастачка з Венесуэлы Дорис Сальседа. Яна вельмі шмат працавала з тэмамі гвалту, насілля. Яна рабіла вялікія працы там па адкрыцці імёнаў тых, у каго звозілі у тыя гады, калі яна там пачынала. У Венесуэле было вельмі страшна, там людзі знікалі проста з вуліцы. Яна працавала і дасюль працуе з гэтай памяццю і з тэмай насілля. І яна мне спадабалася, ну не то, каб спадабалася, але я вельмі зразумеў яе словы. І вось яна сказала, што мастацтва не ўратуе свет. Гэта колькі ўжо існуе мастацтва, і яно яшчэ не спыніла ні адну вайну і не ўратавала людзей увогуле. І мы зараз ўсё бліжэй да таго, каб проста знікнуць як чалавецтва, як від. Вось, але мне, напэўна, даюць надзею людзі. Вось, я б іх назваў такімі Дон Кіхотамі, якія ўсё роўна бяруць аднекуль смеласць, не ведаю, што яшчэ, ідуць проста змагацца з гэтымі ветрянымі мельніцамі. Вось. Дзякую, Артур. Ну што, даражэнькія гледачы, ці вы маеце нейкія пытанні? Я запрашу адзін мікрафон, ці можам мы даць у залу. Так, будзе вельмі карысна. Дзякую вялікі. Калі вы маеце пытанне, калі ласка, дайце нам нейкі сігнал, дайце знак, што у вас ёсць пытанне. Мы вельмі адкрытыя, мы пагутарылі з нашымі эксперткамі папярэдадні, усе гатовыя да любых пытанняў, таму калі ласка, калі у вас ёсць пытанні, вы можаце вось не крычаць на нас, як тут было, а вось так дэмакратычна. Дзякуй. Ці працуе? Не працуе мікрафон. Не даеце голасу. Не даем белому цисгетера мужчине слово. Не даеце белому гетера мужчине слово. Привітання. Так, вітаю. Я па-расейску, таму я так сфармулюю лепей сваю думку. Глядзіце, вельмі цікава. Па-першае, на расійскай мове казаў ён. Па-першае, дзякую за тое, што вы уздымаеце гэтыя тэмы. Это вельмі для мяне важна, для мяне асабіста. Я растлумачу чаму. І па-другое, пераходзім ужо да пытанняў. Мне падаецца, што праблема, а гэта праблема, якую мы маем, адносіны грамадства да пытання квіра і так далей. Гэта праблема. Яна вельмі шмат узроўневая, так? Вельмі шмат узроўняў ёсць. І ёсць, напрыклад, такія людзі, я вось па сабе, такія як я, якія намагаюцца разабрацца, але вельмі баяцца гэта зрабіць. Таму што у мяне ёсць базовыя такія тупыя пытанні, і я баюся іх задаваць. Добра, я журналіст, я там мушу сам зайсці кудысьці, штосьці выясніць, але калі б я не быў журналістам, а проста быў зацікаўлены ў гэтым пытанні, да, вось, тупыя пытанні там наконт, я не ведаю, у якім родзе там, напрыклад, вось Аліса сказала, ці сказаў, ці сказалі, вось тупейша, і я баюся іх задаваць, таму што я разумею, што гэта можа неяк пакрыўдзіць чалавека ці яшчэ штось, так? Гэта першы такі ўзровень. Допустим, там, левы, правы. А ёсць яшчэ такі момант. Напрыклад, я сяджу са сваімі сябрамі, мы выпіваем дзесьці, і заходзіць гутарка пра, напрыклад, пра прайд. Вось у нас у горадзе, там у Варшаве адбываецца прайд, так? Я кажу, я там быў, вось мне падабаецца, я таксама з ім. Я кажу, добра, а чаму ты з ім? Я кажу, вось я падтрымліваю, мне, людзі там і так далее, іх права парушаюцца. І яны мяне пытаюць напрямую,
А якія правы іх парушаюць? Што і не так з імі? Што ім не даюць крэдыту ў банку, ці ім не даюць там яшчэ штось. І вось гэтыя базавыя асноўныя такія рэчы, да, на которые я не магу растлумачыць. Ну, яны кажу, а што не так? Крэдыты даюць? Я кажу, ну, напэўна, даюць. А жыць яны могуць разам пад адным дахам там? Я кажу, ну, напэўна, так, ніхто ж не... Дык а што парушаецца? І вось для мяне два пытанні. Першае, куды мне падзяваць гэты страх? Каб, да, я зараз пераадольваю гэты страх. Дарэчы, я па-расейску хацеў размаўляць. Вы бачыце, як я спужаўся, што я на беларускай мове. Это першае. А другое, як растлумачыць вось на гэтым базавым такім земляным узроўню людзям вось на гэтыя тупыя пытанні, да? Хаця пытанняў не бывае тупых, як мы ведаем. Вось як на гэтым базавым узроўню ім з чаго пачаць, куды іх ткнуць, таму што яны не будуць, як журналісты, самаадукоўвацца, гэта не пра іх. Яны будуць, яны вось такія, траўмаваныя, так, што вось, тут, яны такія, як пачаць дыялог з такімі? Мне, не вам, мне. Дзякую. Дзякую, Константин. Хто жадае адказаць? У мяне, напэўна, ёсць пытанне, адказ на ваше другое пытанне. Гэта окей не ведаць адказаў на нейкія базавыя пытанні, але я б, можа быць, раіў бы, калі вы заўважаеце, што ў вас няма адказу, занатаваць гэта і даследаваць, каб наступны раз вы мелі адказ. Напрыклад, калі вы не змаглі адказаць, якія правы парушаюцца, ну, вельмі просты прыклад, калі я ляжаў у шпіталі, то майму сужонку не трэба было тлумачыць, што ён мае права мяне наведаць там. Ён проста сказаў, што ён мой сужонак. Всё, ён меў поўны доступ да мяне ў шпіталі. Ну, дык вось правы парушаюцца. Так? І тое самае, палітзняволеным нашым могуць толькі сваякі дасылаць там перадачы, перадаваць і так далей. Ну, таму што у нас няма роўнага шлюбу. І тэлефанаваць. Тэлефанаваць. Ну, от калі ласка, парушаюцца правы аднаполых параў. Ну. Дзякуй. Хто? Аліса? Таксама можна сказаць пра трансперсонаў. Зараз у Беларусі фактычна немагчыма змяніць свае дадзеныя, там пашпарт, які-небудзь дакумент афіцыйны. Гэта таксама праблема вялікая для чалавека. Калі чалавек фактычна ўжо функцыянуе як жанчына або мужчына, але мае там іншыя дакументы іншага з іншым полам, канешне, ён прыходзіць там у банк, адкрыць рахунак і адразу да яго пытання: ты гэта чалавек ці не? І, на жаль, зараз, калі ў такій сітуацыі, калі фактычна ўсім людзям даюць адмову у трансгендерным пераходзе ў Беларусі, чалавек не можа мець дакументы, а гэта вельмі важна ў грамадстве, калі вось мы ўжо загаварылі там пра крэдыт, пра нейкія такія пытанні, і таксама можа толькі з гэтай прычыны атрымаць адмову. І вось і аднаполы, канешне, вось то тоже, канешне, такая праблема існуе зараз у грамадстве. І што датычыцца іменнікаў, то можна запытаць у чалавека асабіста, калі трэба. Я выкарыстоўваю заменнікі яна, яе. І калі вось ёсць такое праблемнае пытанне, і вось вы не ведаеце там, што вось чалавеку проста напрост запытацца, і людзі нармалёва рэагуюць. Я вось ведаю шмат вірасобаў, яны нават для них гэта вельмі добра, што вось у них пытаюць гэтае, што гэта, значыць, чалавек такі фрэндлі. Няма ў гэтым нічога такога страшнага. Гэта ўсё можна запытацца. Дзякую, Владислав. Частковый отказ для вас. На первое питание оставляю для таких, как вы, открытых. И мы с такими как раз працуем. И, ну, например, вы сорвали просто идею, в сенсе идею, за якую я 3 годы працую, и мы про это казали в нашем выдавецтве, писать книгу, ствараць, якую пачал инклюзия, такой подручник, але как раз инклюзия для чайников. Гендер для чайника, потому что как коллеги в Франции, в Канаде зрабілі, ну, я натхнённый французской моделью, они так працуют с гетерограмматством, как вот для чайников, такие простые. Ясно, что ваши сябры, я вот за пивом, я не веду, ці будут читать такие книги, вы сказали, что нет. Але вот вы цікавитесь, вы открыты, и вам, коли страшно, вы могли просто купить такую книгу в книгарне анонимно, и вы бы нам отказы на многие пытания вы знайшли. По такой вот подручник, я ведаю, он уже наспел по ветры летает, з гэтым трэба працаваць далей. Вот ваше пытанне нас еще падштурхнет еще далей. Я думаю, мы будем працаваць у гэтым кірунку. Адказ таким сябрам, якія пьют за пиво, ну вы не скажете, такое часто здаралось с нами, со мной. Я просто становился крыху грубым и казал, ну вот когда вас
у них дети, и там альбо чекают детей, кажу, ну у вас детенок будет, я пожадаю, детенок у вас будет квир, и тогда вы все отказы будете знаходить самі в своїм житті, і кропка. І гэта працуе, ведь часом это працуе, это може грубо, пробачте, я сам... А вось, але такое здараецца, і потым они самі будуць шукаць адказы і становіцца мяняцца. І вось для майго сувядоўца, тут мы пачыналі з гэтага дыскусію з таго, што не са ўсімі трэба спрачацца, таму што нейкія людзі нават нехта ці Ігор казаў, ці хто, прабачце, я ўжо не памятаю, што некія людзі, вось мы адразу зразумеем, што яны не жадаюць ніякай адукацыі зараз. То бок вы вось свой рэсурс нейкі патраціце, не трэба. З некаторымі людзьмі, вось з некаторымі людзьмі і не трэба спрачацца, увогуле не траціць свой час. Дарья. Я бы, может, еще просто немножко добавила пару примеров. Например, какие права нарушаются, да, вот такое там просто базовое право, там право на семью и на брак, которое просто, ну, никак не реализуется в дискриминационных государствах. И гетеросексуальным людям, которые там в паре, там женаты, не женаты, как бы кажется, что, ну так а что здесь такого особенного, ну хотите вы жить вместе, любите друг друга, ну так живите, кто ж вам мешает, да, ну как бы спасибо, конечно, но на самом деле за браком и штампом в паспорте следует очень много привилегий, которые прямо очень сильно ощущаются, например, в эмиграции, да, то есть когда, например, одна из супругов делает ВНЖ, другая супруг может получить ВНЖ как просто +1 по воссоединению семьи. То есть без этого штампа в паспорте эта возможность уже просто неосуществима, да. А когда в эмиграции мы находимся все в очень сильно уязвимом положении, да, например. Или там это, вот как уже упоминалось, например, там к супругу прийти в больницу, прийти в тюрьму в Беларуси, да, то есть как бы, невозможно там, не знаю, там прийти на свидание, передать передачу, там еще узнать просто, например, какие-то новости, да, о человеке. Это просто невозможно. Например, некоторые люди хотят растить детей, и не у всех людей есть такая репродуктивная возможность, например, да. Опять-таки, у государства есть такая возможность, например, там усыновление, удочерение, но для этого опять-таки нужно как бы иметь как бы брак и приличную почетную семью, да. То есть это уже как бы раз. Без вот этого как раз-таки брака. Дякую, Дар'я. А што з Дар'я? Нет. І жанчыну лішаць, пазбаўляць голаса. Дзякуй, Дар'я. Мы яшчэ маем час на 1-2 пытанні, калі вы маеце іх, калі ласка. У нас роўнасць. Голас не для жанчын, не для мужчын. Раз. Ясна. Мне ось цікава якраз сітуацыя, якая толькі што адбылася, і ўжо прагучалі меркаванні наконт таго, як трэба на яе рэагаваць. Можа быць, хтосьці падзеліцца сваім досведам, як гэта там, можа быць, было ў іх жыцці, і як правільна, да, то бок, ну, ці больш агрэсіўна, да, бо сучасны свет, ён паказвае, што, ну, трэба паказваць сваю моц, сваю сілу і адказваць жорстка. Але пры гэтым усім, ну, на мой погляд, ізноў жа, там для беларусаў гэта не такая якасць, якую мы звычайна там намагаемся пазбягаць канфліктаў. І як вось у такіх выпадках, да, і агульна можна выказацца больш агульна, як, на ваш погляд, трэба рэагаваць вось на такія канфлікты? Дзякуй за пытанне. Хто жадае пачаць? Гэта была сітуацыя. Окей, можа я тады пачну. Калі я правільна зразумеў сітуацыю, гэта была агрэсія, вербальная агрэсія. І такія выпадкі трэба, калі магчыма, трэба спыняць чым хутчэй, што і ў прынцыпе было зроблена. Але будуць сітуацыі, калі гэта немагчыма спыніць. І я быў столькі разоў у выпадках агрэсіі супраць мяне. Ну і моя стратегія была сыходзіць, я не мог пабіцца ў той момант, там, я не ведаю. Але калі я мог бы, я даў бы морду, таму што, ну, гэта агрэсія, яе трэба было б спыніць.
у нейкіх маіх выпадках. Дзякуй, Ігор. Артур. Ну, у мяне таксама не было нейкіх такіх сітуацый відавочнай такой агрэсіі, але вось тут я заўважу, што зваротная як бы агрэсія даволі працуе у такіх выпадках, таму што напэўна, таму што людзі, якія вельмі агрэсіўна вось так гомафобна настроеныя, яны гэта робяць праз нейкі страх унутраны свой. І яны проста баяцца. І калі ты іх будзеш там казаць, давай сядзем і пагаворым, гэта не спрацуе. Яны толькі можна такой вось даволі жорсткай формай нейкіх зрабіць так, каб яны сышлі, вось як гэты чалавек. Дзякуй, Артур. Аліса. Ну, конечно, калі зараз браць гэту сітуацыю канфлікту, конечно, ну я лепей буду пазбягаць, конечно, нейкую там гэта. А калі гэта нейкае будзе такое, што там хтосьці там будзе там да біцця дойдзе, конечно, я буду выкарыстоўваць усе прававыя метады, якія толькі магчыма, каб дамагчыся справядлівасці, каб такую асобу пакаралі, таму што калі гэта не спыніць адразу, каб чалавек будзе заўсёды ведаць, што гэта застанецца беспакарана і будзе далей так рабіць. І вось і заўсёды, калі нам в нашу ініцыятыву звяртаюцца людзі, каб дапамагчы там нейкую там прававую кансультацыю, конечно, мы раім до конца. Вось калі гэта ў Польшчы адбылося, там у паліцыю пайсці, заяву напісаць. Нават можа гэта там не дойдзе да суда нават, але там да гэтай асобы нейкі там ліст прыйдзе, і ён будзе ведаць, што без нейкай вось рэакцыі не адбылося гэта. І, конечно, мы толькі раім такія, конечно, больш прававыя метады, каб дамагацца сваёй праваты. Дзякуй, Аліса. Владислав. Я ў маладосці станавіўся не часта агрэсіі, гомафобіі, і я зразумел адно, што мой адказ гетарафобія. І я біўся, я атрымаў асалоду, калі я біў у адказ гетара, і я зразумеў, што трэба толькі біцца. Прабач, гэта непапулярная думка. Это непапулярная думка, і я зусім не хуліган. Я думал, я мирный беларус, спокойный, але я зразумеў, што вот эти все стереотипы вокруг белорусов добрые, мирные, то и самое вокруг квир-особо, вокруг геев в приватности, что они такие вот мягкие, рахманы. И я был рад, когда гетера бачил, что ему гей дал так, и я был просто, я так само там был, конечно, пора, але я был радостный. И вот отказ гэтаму человеку, и он, до речі, вядомый депутат, евродепутат, з Літвы, які меў шмат сітуацыю, я не ведаю, што ўвогуле тут робіць, і трэба паліцыю працягнуць. Просто я шкада, што был на сцэне, я хацела яму таксама даць, ну, я не мог, я выбачаюсь, нельга было так рэагаваць. Я бы вельмі, эта асоба, он вядомы, і на яго шмат падаюць суды у Літве, і он плаціць штраф, але он працягваецца, он прыходзіць на гей-прайду ў Вільню, крычыць, паліцыя яго адразу скручвае і ўвозіць. Тут няма паліцыі, але я не ведаю, што он робіць тут, он госці, хто. Трэба гэта все равно не спыніць і пасля нашай сустрэчы пайсці да арганізатараў, выклікаць паліцыю, каб ён тут не быў і завтра, паслязаўтра он будет гуляць і працягваць такія акцыі. Ну то бок біць мы не будем, хотя хотелось бы, але вот ужыць прававыя, культурныя, еўразвязаўскія метады. Дзякуй, Владислав. Дар'я. Все важное сказали. Все, добра. Я бы параіла арганізатарам паставіць нейкага ахоўніка тут, калі ж тут такая тэма. І мы... Дякую, Константин. Все, даражэнькія, дзякуй вялікі. У нас, на жаль, зайшоў час. Дзякуй вам вялікі за гэтую добрую размову. Дзякуй вам за пытанні і за то, што былі здесь. Ну і сустракаемся на іншых пляцоўках. Давайте рабіць іх інклюзіўнымі. Дзякуй.